А я защищал президента и буду защищать. Я патрыёт нашай Беларусі і ніколі гэтаму не змяню. Кіберпартызаны ўзламалі сайт і базу дадзеных КДБ. За 9 гадоў туды даслалі каля 40 тысяч зваротаў. Але большасць паведамленняў гэта спам, пошукі рэпрэсаваных сваякоў, звароты ад сем'яў палітвязняў, прапановы супрацоўнічаць. Саміх даносаў сярод усіх зваротаў 5%. Іх дасылалі не толькі грамадзяне Беларусі, але і жыхары Літвы, Польшчы, Украіны і Расіі. Мы дазваніліся даносчыкам і запыталіся, чаму яны вырашылі звярнуцца ў КДБ. Мяне абразіла тое, што нейкая беларуска пісала нядобрыя словы пра нашага прэзідэнта. Яны прыехалі ка мне, узялі ў мяне скриншот з майго камп'ютара, і потым гэтая кабета, якая она была з Новополоцку, яна знікла з экранаў, і мне пазванілі, сказалі, што з ёй разабраліся, і яна прызнала сваю неправату і можа стала на добры шлях у жыцці. У многіх паведамленнях людзі скардзяцца на бел-чырвона-белы сцяг. Занепакоеныя грамадзяне звяртаюцца ў КДБ, каб тыя разабраліся з БЧБшнікамі. Напрыклад, Дмітрый напісаў данос на YouTube-канал «Кастусь». Нібыта блогер сядзіць на фоне БЧБ і амерыканскага сцяга. Было, видимо, такое, да? Там несколько раз писал на разных людей. А что вот с БЧБ не так? Вы пишете, что сидит на фоне БЧБ американского флага. Что с этими флагами не так? Выбирали бело-красно-белый на референдуме или выбирали зеленый красный? Вот который выбрали, на референдуме все люди. Вот он официальный, и он правильный. А под бело-красно-белым ходили нацисты, помогающие кому? Гитлеру. Вы разве этого не знали? Улады ўвесь час называюць бел-чырвона-белы сцяг нацысцкім. Хаця многія гісторыкі кажуць, што гэта не так. Паводле гісторыка Владзіміра Ляхоўскага, да лета 44-го году бел-чырвона-белая сімволіка увогуле не была прызнаная нацысцкім рэжымам. У нямецкіх архівах ёсць дакументы, у якіх паказана, што ані адміністрацыя Остлянду, ані ведамства Розенберга не дазвалялі выкарыстоўваць бел-чырвона-белую сімволіку. У карных аперацыях таксама яе не выкарыстоўвалі. На Віцебшчыне карныя аперацыі выконвалі пад расійскім трыкалёрам. У 1991 сцяг зацвердзілі дзяржаўным сімвалем, а ў 1994 годзе падчас інаўгурацыі Александр Лукашенко даваў прысягу пад бел-чырвона-белым сцягам. Александр Лукашенко ў 94 годзе прысягу прымаў пад гэтым сцягам. Мы живем зараз, не ў 94-м. Не звяртайцеся к прошлому, патрэбна жыць у будучым, нават зараз. Чаму людзі ўвогуле пішуць даносы менавіта ў КДБ? Мы дазваніліся да Віталя і запыталіся. Ён напісаў данос на праваабаронцу Татьяну Равяку. Мне очень нравится эта организация. Потому что серьезная организация, там работают очень грамотные люди, толковые ребята. Вообще молодцы. Одни из лучших вообще спецслужб мира. Вообще очень нравится. У нас самые лучшие спецслужбы. Понятно? Зламаць было не вельмі суперцяжка, як вы можете зразумець. Кіберпартызаны суперкласныя спецыялісты, але яны не нейкія доўгатэрмінова вывучальныя хакеры, сапраўдныя хакеры. Яны вучыліся на сістэмах самого рэжыму з 20-го года. Яны не прафесійны ў гэтым сэнсе хакеры. Таму, такі ўзровень, як мы бачым, рэжым не абараняе ні дадзеныя сваіх супрацоўнікаў, ні ключовую інфраструктуру, ні свае ведомства, ні нават дадзеныя людзей, якія да іх звяртаюцца ці якія жадаюць з імі супрацоўнічаць. Такі ўзровень абароны сваіх жа людзей з боку рэжыма. Некаторыя людзі на пытанні журналістаў рэагавалі агрэсіўна і нават адкрыта пагражалі. А я защищал президента и буду защищать. И если надо, выполнить любой приказ, и если в сторону моей страны малейший выпад или в адрес президента, я вам обещаю, если надо, я буду по вам стрелять, мрази. Сустракаліся і такія беларусы, якія адкрыта падтрымлівалі Расію. Добрый день. Турбуе вас беларуская журналістка? До свидания. Слава России.
Адна з тых, хто пісала даносы, арганізатарка праўладных аўтапрабегаў Вольга Маршаловіч, Сышчанка. Раней у адкрытых інтэрнэт-крыніцах паведамлялася, што яна мела рамантычныя сувязі з начальнікам менскага АМАПу Дзмітрыем Балабам. У 2020 годзе яна напісала данос на стваральнікаў аднаго тэлеграм-канала. Ну, вельмі падобна да мяне, падобна. Мабыць, гэта я пісала. Таму што я веру у нашы органы унутраных спраў Рэспублікі Беларусь. Яны з усімі расправяцца, яны з усімі будуць размаўляць, і кожнаму прыйдзецца па яго справам і па яго заслугам. Я шкадую, знаеце што, аб чым? Я шкадую, што не ўсе наказаныя. Сайт КДБ не працуе ўжо больш за 2 месяцы. Кіберпартызаны заявілі, што яшчэ восенню 2023 году праніклі ў партал і спампавалі адтуль усю даступную інфармацыю. Прадстаўніца кіберпартызанаў Юліяна Шаметавец тлумачыць, чаму яны вырашылі апублікаваць базу дадзеных. Не трэба спадзявацца на беларускі рэжым і на КДБ. Не трэба пісаць ім даносы, таму што гэтая інфармацыя можа аказацца ў руках і акажацца ў руках кіберпартызанаў, і гэта можа стаць публічным. Таму што мы ўжо неаднаразова паўтаралі, рэжым і рэжымныя структуры – гэта легітымныя мэты для кіберпартызанаў. Таму трэба разумець, што калі вы пішаце жаданне супрацоўнічаць і гэтак далей, і супрацоўнічаце з КДБ, а КДБ зараз вельмі актыўна вербуюць людзей, асабліва якія часта ездзяць у Европу і у Беларусь, Европа назад тут ізноўку. Таму гэта такое таксама папереджванне. Людзі павінны разумець наступствы таго, што яны могуць супрацоўнічаць з КДБ і іншымі рэжымнымі структурамі.